Я лічу, що головною умовою наладження повновартісного співпрацівництва європейських структур, європейських держав з Білоруссю, ось у сьогоднішній ситуації повинна стати умова свободи слова, умова свободи виказування. Немагчимий діалог під страхом, немагчимый диалог, пакуль не будзе пашыраная сфера публічнасці, немагчымы дыялог, пакуль не будзе гарантаваная свабода выказвання. Вось это самая галоўная умова. І калі мы змаглі зняць сумеснымі намаганнямі праблему палітзняволеных у нашай краіне, то на сённяшні дзень самы галоўны прыярытэт – это свобода слова, это умовы дзейнасці незалежнай прэсы, это умова свободы выказвання. Это все ж таки 3 кіта, якія зараз трэба вырашыць, 3 праблемы. Першая, самая прынцыповая, роўныя эканамічныя умовы для сродкаў масавай інфармацыі з рознай формай уласнасці. І гэта ў першую чаргу распаўсюд, это ў першую чаргу магчымасці друку на тэрыторыі Беларусі. Другая праблема – это доступ да інфармацыі. Улада павінна зняць тую заслону, якую зараз дзякуючы якой яна сябе захоўвае. І трэцяя праблема – это прывядзенне ў адпаведнасць з міжнароднымі нормамі і стандартамі беларускага заканадаўства. Гэта і непрымяненне альбо перагляд нейкіх нормаў закона аб супрацьдзеянні экстрэмізму. Гэта і калі не адмена, а лепей бы, канешне, адмена, то мараторый на 5 самых адыёзных артыкулаў крымінальнага кодексу. Вось, гэта самае асноўнае. У прынцыпе, магчыма. Але і яшчэ адна умова, акрамя пазіцыі Европы, акрамя намаганняў еўрапейскіх палітыкаў, гэтыя ўсе праблемы павінны быць зразумелымі і блізкімі беларускаму грамадству. Потому что все роўна аднымі патрабаваннямі гэтыя праблемы проста не вырашыць. Людзі павінны зразумець, наколькі ім самім патрэбная інфармацыя, наколькі ненармальная сітуацыя са свабодай слова ў нашай краіне. Аб'ядноўваць намаганні і дэманстраваць карпаратыўную прафесійную салідарнасць. Іншага выйсця у нас проста няма.